Нягледзячы на спякоту, для гомельскага камбіната хлебапрадуктаў самая гарачая пара ўжо прайшла. Гаспадаркі, якія абслугоўваюцца гэтым прадпрыемствам, прывозяць рэшткі сабранага збожжа. У разгар уборачнай тут прымалі ў сярэднім каля 2000 тонн зерня ў суткі. Даведзены план нарыхтоўкі 40 000 тонн харчовай пшаніцы і 15 000 тонн жыта амаль выкананы. Але колькасць не адмяняе строгіх патрабаванняў па якасці. Супрацоўнікі лабараторыі правяраюць вільготнасць, адсутнасць шкоднікаў, смецця і наяўнасці іншых культур, адпаведнасць колеру и паху. Несмотря на достаточно сложные погодные условия, в этом году пшеница намного по количеству клейковины намного лучше, чем пшеница прошлогодняя. По натуре пшеница тоже очень хорошая, по сорной примеси проблем особых не было, возвратом тоже в этом году особых, в общем-то, не было. Захоўваецца зерня ў сіласных вежах элеватара, дзе вытрымліваюцца патрэбныя кліматычныя ўмовы. Пры неабходнасці ажыццяўляецца сушка і дапрацоўка. Адсюль частка збожжа будзе адгружаная на хлебапікарні. Астатняя пойдзе на перапрацоўку ўласным млыном, які зараз знаходзіцца на рэканструкцыі. Тым часам выкананне дзяржаўнага заказу выходзіць на фінішную прамую і на іншых прадпрыемствах аграпрамысловага комплексу рэгіёну. На сегодня уже поставлено 125 тысяч тонн, это 84% от необходимого объема. Также, я думаю, что за ближайшие 5-10 дней будет обеспечена поставка в полном объеме на хлебозаготовительные организации. Все идет своим чередом. Пытаемся подстроиться под погоду, ну, уже насколько получается. Но по этому году, я думаю, что это тоже не самый плохой урожай, который мог бы быть. Руслан Пралясковский, Максим Савин, Александр Александронец, телерадиокомпания «Гомель».